вечер, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. А няня Полинка где? Сам не ведаю. Абяцала нейкае незвычайнае выпрабаванне для нас. І няма. Ой, выпробование? Ага. Тяжкое. Прыйдзе, даведаемся. А вось і я. Усім добрый вечар. Няня Полинка? Усім салют. Што, падабаюся? Ага. Ну, трэба ж, ой, тебе не познать. А ты чаму так прыбралася? Бо сёння, хлопчыкі, я буду вашай прынцэсай, а вы маімі рыцарамі. Рыцарамі? З мячом і на кані? А вось гэта якраз зараз і не абавязкова сучасным рыцарам дастаткова ведаць некалькі асноўных правіл. Складаных? Не вельмі, але важных. Ну што, вы гатовыя прайсці маё выпрабаванне на рыцару? Готовая. Усё даволі проста. Правіла першае. Не крыўдзіць, асабліва тых, хто слабейшы. Ды гэта мы даўно ведаем. И не крыўдзім нікога, толькі калі нехта сам першы пачынае. Малайцы. Ай, гэта легкотня. А яшчэ якія правілы? Другое. Абараняць. Сучасны рыцар заўсёды стане на бок тых, каму гэта патрэбна. Гэта што? Біцца? Зусім не абавязкова, але зрабіць усё, каб спыніць крыўдзіцеля. Напрыклад, сабраць паволі сяброў ці паклікаць дарослых? А што? Цудоўнае выйсце. Так гэта мы таксама праходзілі. І не раз. Памятаеш, Тёма, як мы адну дзяўчынку абаранілі ад бамбізы, які ў яе цацку адабраў. О, памятаю. О, А мне раскажаце? Мы падышлі і кажам, уверне цацку зараз жа. а ён: ой-ой-ой, а што вы мне зробіце, мелката? А мы такія, а зараз увесь двор збяром і дарослых паклічам, нават міліцыю. А я яшчэ так моцна пагукаў: Нестор, дзядуля Дабрадзей, хадзіце сюды! Ага, гэта каб напалохаць яго. Якія вы вынаходлівыя. І што бамбіза? О, цацку кінуў і наўцёкі, толькі яго і бачылі. Малайцы, лічыце, што і другое выпрабаванне вы прайшлі. Ура! А яшчэ ёсць? Трэцяе. Дапамагаць, асабліва тым, каму патрэбна дапамога. А гэта ты пра старэнькіх і слабенькіх? Так, і гэта вы ведаеце. І не толькі ведаем, мы дапамагаем. І месца ў транспарце саступаем. Выдатна. Вось учора бабульцы адной, якая ўпусціла пакункі, дапамаглі сабраць усё і данеслі да пад'езда. Цудоўна. А яшчэ аднаму маленькаму хлопчыку, які з ровар разваліўся, дапамаглі дадому дайсці і ровар паднялі. Хлопчыкі, я вамі ганаруся. Вы прайшлі ўсе выпрабаванні, і я з гонарам прызначаю вас сапраўднымі сучаснымі рыцарамі. Ура! Але ўсё ж нам вельмі хочацца быць як сапраўдныя рыцары. З мячом і на кані. А гэта я вам магу арганізаваць. Феечка дала мне зачараваную дыядэму. Яна і мяне ў прынцэсу, і вас у сапраўдных рыцараў ператворыць. Праўда? Вось здорава! Тады надзявай яе хутчэй. Добра, зараз паглядзім, што атрымаецца. Ой! Нясі мяне мой конь! Імчы, як вечар. Ой, рыцары, ну нарэшце, колькі вас можна чакаць? Вы павінны мяне абараніць. От каго? Ну, вядома, ад каго? Ад смока. 3 галавы, спашу агонь. Ой, а дзе ён? Хутка прыляціць. План дзеяння такі. Ён мяне схопіць, я такая: а, смелыя рыцары, ратуйце. І вы тады мячамі, вжык-вжык, бабабах, адолееце цмока. Я ўся такая стомлена падыду да вас і падару вам кветачку. Вось гэту, бачыце? Ой. Ага, мы, значыцца, крыважэрнага трохгаловага цмока бабах, а ты чаго стомленая будзеш? Ну, бо я знервавалася ўся. Стрэс у мяне. І за наша геройства ты, значыць, кветачку. Правільна. А што, ва ўсіх рыцарскіх гісторыях так? А мы так, не згодныя. А як жа высакароднасць, рыцарства? Лічы, што згарэлі ў пашчы цмока. Топа, чакай. Што? Хвіліначку, прынцэса Полинка, у нас перамовы. Нешта з ёю не тое. Вось і я думаю, да сябе непадобная. Мусіць, феечка перастаралася з чарамі.
і наша няня Полінка перетворилася у капризну принцесу. Сапраўды. І што рабіць? Сучасний рицар повинен уметь приймати правильне рішення. Ратаваць яе трэба. Ад крыважэрнага цмока? Не, ад чараў. О, гэта лягчэй. Тады я ўвагу адцягваю, а ты гэтую дыядэму знімай. Добра. Ну что, домовились? Паліначка, ой, прабач, прынцэса, пакуль цмока няма, я табе нешта скажу, толькі бліжэй. Что? Ну, яшчэ бліжэй, на Ну вушка. что? На вушка. Ну? Вось наше рашэнне. Ой, хлопчики, а чому ви на мене так дивно глядяте? Ты як, болей з цмокамі змагацца не хочаш? З якими цмоками? Ви чого? Ой, усё нормально. Вось і добре. З ніякімі, няня Поліночка. Потым раскажем. Давай лепей мульцік глядзець. Ну, добре, давайте. Дивні нейкі. Ну, а цяпер, няня Палінка, хутенька чысціць зубкі і спаць. Гэта мы табе як рыцары-абаронцы кажам. Табе адпачыць трэба. Бо ў цябе пасля чараў быў стрэс. Ну, добре, добре, клопотливые вы мои. Будем развитываться с глядачами. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайкі, сябры. Добраноч и пригожих вам снов. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.